Новыя старонкі з мінулага рэгіёна адкрываюць перад жыхарамі і гасцямі горада над Днёманам у гісторыка-археалагічным музеі. Выстава «Гісторыя гродзенскай літаграфіі» прысвечана аднаму з самых цікавых і значных гродзенскіх прадпрыемстваў 19-20 стагоддзяў, якое за ўвесь перыяд існавання змяніла некалькі назваў. Это была типография Лапиных, это была первая фабрика карт для гры, и это была республиканская литография. Это в 19 стагоддзі были такие, вельмі сучасныя прадпрыемствы, которые друковали каляровыя выявы. И это были этикетки для цукерок, этикетки для тытунёвых фабрик, плакаты, разностайные грамоты, просто каляровыя кнігі. І асаблівую папулярнасць эта фабрика набыла у 20-30-е гады, калі на ёй друкаваліся ігральныя карты. У авальнай зале новага замка прадставілі некалькі дзясяткаў цікавых экспанатаў. Акрамя невялікіх этыкетак і плакатаў тут можна ўбачыць і кнігі. Менавіта на гродзенскім прадпрыемстве ў мінулым стагоддзі выдалі альбом «Беларускі народны арнамент». Адзін з уключаных у яго узораў у той час размясцілі на сцягу БССР. Сёння многія рэчы, выпушчаныя на этой фабрыцы, з'яўляюцца прадметам калекцыянавання. Напрыклад, вось плакат, который у меня за спиной, это такія плакаты в стылі лупка часоў Першай сусветнай вайны. Яны на аукцыёнах каштуюць там, до $1000 може доходить кошт одного такого плакату. Падрыхтоўка выставы заняла шмат часу. Прадпрыемства не існуе ўжо больш за 30 гадоў, і збіраць экспанаты прыйшлося амаль па кавалачках. Літаграфскія камні, кавалкі. Просто многія дасталі з речкі Гараднічанкі, там, дзе эта фабрика раней знаходзілася. Плакаты, этикетки от цукерок знаходзіліся в самых розных месцах. Напрыклад, в дымаходзе у чалавека. Просто дымаход не выкарыстоўваўся, все было туды скінута. На нейкіх старых паддашах. За 100 гадоў існавання на гродзенскім прадпрыемстве было надрукавана шмат цікавых і важных рэчаў. Убачыць некаторыя з іх можна на выставе ў новым замку да канца сакавіка.